T.S. Eliot, East Coker. Дзе мне пачатак, там канец. Пачаргова дамы паўстаюць і занепадаюць, бурацца. Іх разбудоўваюць, зносяць, руйнуюць, рэстаўруюць. Ці замест іх узнікае пустка, фабрыка, аб'езд. Старыя камяні ў новыя муры, старыя бэлькі ў новым вогнішчы. З ранейшых вогнішчаў стаў попел, попел у зямлю, якая ўжо ёсць плоццю, поўсцю, гноем, касцьмі жывёлы і людзей, сцяблом і лісцем кукурузы. Дамы жывуць і паміраюць. Час іх будаваць, час у іх жыць і ў іх запачынаць, і час вятрам разбіць разгойданую шыбу, затрэсці ашалёўкай, пад якой бяжыць палёўка, разгойдаць рваны габелен з тканым нямым дэвізам. Дзе мне пачатак, там канец. Святло залівае адкрытае поле, а каляіна ў раўку застаецца захінутай фіранкаю вецця, цёмнай сярод белага дня. І ты ў ёй прыціскаешся да схілу, прапускаеш воз. Сцяжына ж настойвае на сваім кірунку у бок вёскі пад гіпнозам наэлектрызаванай спёкі. У цёплай імгле пякучае святло не адбіваецца, а паглынаецца шэрым каменем. Вяргі не спяць у цішыні пустой. Чакай заўчаснага кугакання савы. У гэтым чыстым полі, калі не падыходзіць надта блізка, летам, апоўначы льга чуць музыку кволай жалейкі і ціхенькага бубенчыку і ўбачыць, як вакол вогнішча танчаць мужчыны і жанчыны у хаўрусе, у скоках, што сімвалізуюць шлюб. Шляхотнае, прыстойнае таемства. Парамі, канечная спалука. Трымаюцца за рукі чы за локці, што выдаюць суладдзё. Вакол вогнішча скачуць скрозь полымя ці карагодам, папростаму ўрачыстыя ці папростаму смеючыся, падымаюць цяжкія ногі ў няўклюдных ботах, ногі з зямлі і з гліны, у вясковай весялосці, радасці тых, хто ўжо не першы год пад зямлёю гадуе кукурузу. Адміраюць час і долю, трымаюць рытм у сваім танцы, як і ў сваім жыцці у жывільных порах года. Час пораў года і сузор'яў, час падаіць кароў і час жніва, час спарвацца мужчыну і жанчыне і час жывёле. Ногі ўгору ўніз, напоі і стравы, гной і смерць. Світанак праразаецца, і новы дзень рыхтуецца да спёкі і цішыні. Недзе ў моры ранішнія вятры скаморшчыць і слізгае. Я тут. Ці там, ці дзесь яшчэ, дзе мне пачатак. Што робіць позні лістапад з усім узрушаннем вясны, стварэннямі гарачыні, пралескамі, што адцвілі, што кружамі, што неўздагад шарэюць. Хіліць да зямлі іх кветкі першы снегапад. Грукоча зорны махавік, нібыта колы баявых, міжзорных велічных квадрых. На сонца і месяц скарпіён паўстаў, прагнаў за акаём. Плач зенічак, леанідаў лёт. На ўсю зямлі і неба шыр, што свет зацягвае ў вір, дзе паглыне яго агонь, а потым запануе лёд. І так, напрыклад, можна напісаць, не надта трапна, паспрабаваць сябе ў старамодных паэтычных іншаказах, бо што яшчэ застаецца апроч невыноснай барацьбы са словамі і сэнсамі? Паэзія не мае значэння. Яна, пачну ізноў,
не апраўдала нашых надзей. Якую вартасць абяцаў мець спакой, якога мы так доўга чакалі, на які так спадзяваліся? Тая восеньская бестрывожнасць, мудрасць сталага веку. Яны надурылі нас? Ці самі сябе, усе гэтыя ціхагалосыя старыя мудрацы, пакінуўшы нам у спадчыну ўсяго толькі штукарскі інструктаж? Спакой — толькі добраахвотнае атупенне, мудрасць — толькі веда мёртвых таямніц. Яна без сэнсу ў цемры, у якую мудрацы ўзіраліся, ці ад якой адварочвалі вочы. Нам здаецца, што веданне, атрыманае з досведу, мае ў найлепшым выпадку абмежаваную каштоўнасць. Веданне навязвае нам структуру, чым фальсіфікуе. Бо структура, што імгнення новае. А кожнае імгненне — гэта новая і жахлівая пераацэнка ўсяго, чым мы былі дагэтуль. Мы расчароўваемся толькі ў тым, што больш не здольныя нас падмануць і нам нашкодзіць. На палове, ды і не толькі на палове шляху, а ўсю дарогу ў цёмным лесе, у церні, на краі Грымпену, дзе зямля сыходзіць з-пад ног, пераследаванне страшыдламі, балотнымі агеньчыкамі, ледзь пазбягаем чараў. Не кажыце мне пра мудрасць продкаў, лепш пра іхную дурноту, пра страх страху і ўтрапёнасці, страх валодаць, страх прыналежаць іншаму, ці іншым, ці Богу. Адзіная мудрасць, якой мы можам спадзявацца дасягнуць, ёсць мудрасць пакорлівасці. Пакорлівасць бясконцая. Усе дамы сышлі на дно мора. Усе танцоры сышлі на дно кургана. О, змрок, змрок, змрок. Усе яны сыходзяць у змрок, пустую міжзорную прастору, пустэча ў пустэчу. Капітаны, фінансісты, выбітныя свяцілы духу, шчодрыя мецэнаты, дзяржаўныя дзеячы і ўладары, заслужаныя чыноўнікі, старшыні мноства камітэтаў, карыфеі прамысловасці і дробныя падрадчыкі — усе сыходзяць у змрок. Згасаюць сонца і месячнік, і гатайскі альманах, і біржавыя ведамасці, і рада дырэктараў. Сэнс астывае, і губляецца матыў дзеяння. І мы ўсе сыходзім разам з імі у ціхія хаўтуры, нічыйныя хаўтуры, бо няма каго хаваць. Я сказаў сваёй душы: сцішся, хай змрок цябе агорне, і хай гэта будзе змрок Божы. Як у тэатры, калі святло згасае, каб памяняліся дэкарацыі, пад глухі лопат крылаў, з варушэннем змроку ў змроку. І мы ведаем, што гэта ўсе пагоркі і дрэвы, далёкую панараму і дзёрзкі імпазантны фасад згортваюць. Ці як тады, калі цягнік падземкі стаіць у тунэлі між станцыямі занадта доўга, гутарка завязваецца і спакваля згасае, стаючыся цішай. І ў кожным твары бачыш, як паглыбляецца пустэча мыслі, дазваляючы расці толькі жаху ад няймення пра што думаць. Ці тады, калі пад уздзеяннем этэру мысль прытомная, але не ўсведамляе нічога канкрэтнага. Я сказаў сваёй душы: сцішся і чакай без надзеі, бо мы заўжды спадзяёмся не на тое, што трэба. Чакай без любові, бо мы заўжды любім не тое, што трэба. Ёсць яшчэ вера, але вера, любоў і надзея суцэльна змяшчаюцца ў чаканні. Чакай без думак, бо ты не гатовая да думкі. Гэтак цемра стане святлом, а неруш танцам. Шэпт бруення ручаёў, зімовая бліскавіца. Пахне нябачны дзікі чабор і дзікія трускалкі, смех у садзе,
рэха асалоды, не страчанай, але загаднай, што паказвае ў бок агоніі смерці і нараджэння. Кажаце, я паўтараю, што ўжо казаў. Скажу яшчэ раз, сказаць яшчэ раз. Каб дайсці туды, дзе вы цяпер, сысці адтуль, дзе вас няма, давядзецца ісці сцяжынай, на якой няма экстазу. Каб дайсці да таго, што вам невядомае, давядзецца ісці сцяжынаю няведання. Каб займець тое, чаго вы не маеце, давядзецца ісці сцяжынай немаетнасці. Каб дайсці туды, дзе вас няма, давядзецца ісці сцяжынай, на каторай вас няма. І тое, чаго вы не ведаеце, адзінае, што вам вядома. І што вы маеце, гэта тое, што вам не належыць. І дзе вы ёсць, гэта там, дзе вас няма. З упартасцю паранены хірург катуе інструментам плоть калеку. Кранае у мітусні крывавых рук спагады вастрыня, з якою лекар тэмпературны графік лоўка раскумекаў. Здароўя апроч немачы няма ў палаце медсястры смяротна хворай, чыя работа нам напамінаць пра грэх Адама з строгасцю суворай, і што, каб акрыяць, нам мусіць стацца горай. Уся планета наш шпіталь. Мы ў ім жывем банкрута-мільянера коштам. Адсюль нас, як не надта мы шумім, бацькоўскі клопат вышлі ў шлях апошні, але з-пад варты не адпусціць нізавошта. Памалу цела халадзее з ног, гарачка плавіць нерваў дрот сталёвы. Я мушу змерзнуць, каб сагрэцца мог, дрыжаць у пекла полымі лядовым, што ружай ёсць, а дым яго вянком цярновым. Крывёй мы звыклі смагу наталяць і пад'ядаць крывавай плоці шматам. І тым не менш мы любім уяўляць, што ў нас саміх трывалы кожны атам, і пятніцу распяцця называем святам. Дык значыць, вось я, пасярод дарогі. 20 папярэдніх гадоў l'entre-deux-guerres, прамарнаваўшы збольшага ў спробах ужывання слоў, і кожная тая спроба зусім новы пачатак і новы кшталт правалу. Бо можна навучыцца хіба што абіраць найлепшыя словы для чагосьці, чаго выказваць ужо не маеш патрэбы. Ці адшукаць найлепшы спосаб, якім ужо не маеш ахвоты выказвацца. І гэтак кожная выправа ёсць новым пачаткам, наездам на невымоўнае, з ненадзейным рыштункам, які несупынна занепадае ў агульнай куламесе недакладнасці пачуццяў, недысцыплінаваных аддзелаў эмоцый. А тое, што можаш заваяваць сілай і прымусам, ужо было адкрытае. Аднойчы, двойчы, шматразова, кімсьці, каго няма надзеі нападобіць. Але гэта ж не спаборніцтва. Гэта ўсяго толькі змаганне за вяртанне таго, што было страчанае, зноў знойдзенае і страчанае зноў і зноў. Цяпер пры ўмовах, што здаюцца неспрыяльнымі. Але, магчыма, няма ні здабыцця, ні страты.
Для нас ёсць толькі спробы. Рэшта не наш клопат. Дом – месца, з якога ўсе мы пачынаем. З нашым старэннем свет чужэе. Робіцца ўсё больш складаным суплётам мёртвых і жывых. Не асобным момантам напружання, без да і пасля, а ўсім жыццём, што палае ў кожны момант. І ўсім жыццём не аднаго асобнага чалавека, а ўсіх старых недашыфравальных камянёў. Час вечароў пад зіхценнем зорак, час вечароў пад зіхценнем лямпы, вечароў з фотоальбомам. Любоў найболей набліжаецца да свайго вызначэння, калі тут і цяпер перастаюць штось азначаць. Старыя людзі мусяць быць даследнікамі. Няважна, тут ці там. Мы мусім быць у нерушы і ўсё ж рухацца у кірунку іншай насычанасці, для новага злучэння, да глыбейшай спалукі, праз цемру холада і пустую скруху, пад крыкі хваляў, крыкі ветру, праз агромністыя воды марской свінні і буравесніка. Дзе мне канец? Там мой пачатак.